вітаю. Мы едзем на наш Грунвальд. Так, у мінулай серыі я казаў, што не збіраюся там здымаць, але тады я просто на купаллі троху стаміўся, усё ж амаль 8 гадзін здымак. І крыўненька было, што ўсе карагодзяцца, танчаць, а я здымаю. Але пры ўсім гэтым я зноў здымаю, еду на фестываль. Дык чаму ж я не магу не здымаць? Хочацца. Не ведаю, ці можна сказаць нават не магу не здымаць, бо можа гучаць як залежнасць, але насамрэч па адчуваннях гэта падаецца як калекцыянаванне ці можа збіранне грыбоў. Ты ідзеш, бачыш нешта прыгожае, цікавае, незвычайнае і спыняешся, каб гэта там сфоткаць ці зняць на відэа. А тут, на нашым Грунвальдзе, тут рыцары ў латах, тут людзі ў розныя касцюмы пераапранутыя, бойкі там адзіночныя, масавыя бойкі на конях і канцэрт яшчэ. Сапраўды, пакажыце мне хоць аднаго чалавека, які тут не зрабіў аніводнага фота, аніводнага відэа. Бразгат зброі, крыкі ваяроў, трымценне сцягоў. Гэта не міф, не казка. Гэта адбылося насамрэч. 15 ліпеня 1410 года. Дзень, калі тысячы нашых продкаў змагаліся ў адной з найбуйнейшых бітваў сярэднявечнай Еўропы. Бітве пад Грунвальдам. Пачалася бойка. Войскі Вялікага княства Літоўскага адступілі. Тэўтонцы кінуліся наўздагон, і калі яны ўжо паверылі ў перамогу, з другога флангу ударыла свежае польскае войска. Гэта быў пералом. Сёння мы ўзгадваем Грунвальд не толькі ў кнігах. Людзі, апранутыя як ваяры тых часоў, зноў выходзяць на бой. Не дзеля смерці, а дзеля памяці. Бо гэта была не проста перамога. Гэта быў трыумф духу, адзінства і волі. І цяпер гучна б'ецца зброя, як сэрцу ў грудзях продкаў. Болей фота па спасылцы ў апісанні, калі ласка, пазначайце мой аккаунт пра публікацыі. Вяртаемся да таго, навошта я здымаю. Па-першае, гэта проста на памяць, бо вельмі цікава потым пераглядзець тое, што было, успомніць тыя моманты, адчуць тыя ж эмоцыі. Гэта класна. Я не кажу, што ў мяне праблемы з памяццю, але, забываецца з часам нешта. І потым паглядзець яшчэ раз гэта, мне падабаецца пераглядаць старыя фота, відэа. Зноў жа класна падзяліцца з кімсьці, паказаць камусьці. Я кажу не пра влог, блог ці соцсеткі, хто мяне тут грызець. А проста узяць на тэлефоне сябру паказаць ці звычайна пасля вандровак да мяне прыходзіць маці, і я ёй на кампутары паказваю фоткі, кажу, вось так было, а вось гэта тут, а вось гэта там. І цікава распавесці з кімсьці іншым, падзяліцца гэтымі момантамі, гэтымі эмоцыямі, а не толькі у сабе гэтае захаваць. У кім чым? У сябе. Некаторыя людзі лічаць, што камера быццам бы перашкаджае табе цалкам паглыбіцца ў момант, адчуць усю атмасферу гэтага нейкага моманту. Але я з гэтым цалкам не згодны. Так, там з камерай у руках нязручна танчыць, карагодзіцца, але проста стаяць і глядзець, камера ніяк не перашкаджае. Гэтыя нейкія налады, што там націснуць на кнопку, павярнуць нешта, пакруціць гэта 3 секундачкі і здымай, і ўсё. Гэта ўсё робіцца, праз некаторы час гэта ўсё робіцца проста аўтаматычна. І зноў жа, ніхто не прымушае вас здымаць 24/7. Хочацца нечым натхніцца, пранікнуцца максімальна. Адкладзі камеру, ды стой, глядзі, натхняйся. І гэта яшчэ не кажучы пра тое, што існуюць штацівы.
і можна паставіць камеру на штаціў, яна будзе здымаць, а ты будзеш там рабіць тое, што табе трэба. Памяць пра мінулае жыве не толькі ў зброі і строях. Яна праходзіць праз сэрцы, праз натхненне, праз музыку. Рок, фолк, жывы гук сцэны, як водгук той сілы, што трымала нас у стагоддзях. Па-другое, гэта дзеля творчасці, дзеля самаразвіцця. Просто, вось як творчасць працуе. Ты бачыш нешта, табе яно падабаецца, ты такі, я хачу таксама так. Пачынаеш спрабаваць, таксама так, у цябе не атрымліваецца, вядома. Ты пачынаеш вучыцца, робіш адно, другое, трэцяе, і ў гэтым усім праз час знаходзіш свой стыль, і табе ўжо не трэба рабіць вось так. Ты хочаш ужо рабіць па-свойму, робіш па-свойму, і табе гэта падабаецца. Я лічу, што творчасць вельмі класная штука, што гэта адначасова і прыемна, і карысна, бо ты займаешся нечым, што табе падабаецца, адпачываеш у гэты час. А таксама гэта і карысна, таму што ты вучышся чамусьці новаму. Вось, напрыклад, калі ўзяць мой влог, то калі гэта відэа такія навукова-папулярныя, ты гэта загадзя па сцэнару, ты нейкую там тэму разбіраеш сам, потым плануеш, як ты будзеш здымкі, што рабіць, як куды паставіць, што сказаць, і, вядома, вучышся планаваць, падрыхтоўвацца, ні на што не забывацца, з чым мяне вельмі складана, канешне. Вось, але вучышся. А калі гэта, такі размоўны вось ролік, як зараз, то ты вучышся ёмка адразу ж выказваць сваю думку, быць зразумелым. Хоць і ў камеру, але гэта ў нечым падобна да выступу на публіку. Вось, і таксама гэта вельмі карысна. І, канешне, выкладваць у інтэрнэт сваю творчасць ці не, гэта справа кожнага, гэта зусім не абавязкова. Але, зноў жа, на маім прыкладзе хочацца сказаць, што YouTube, ён троху падштурхоўвае. Бо, па-першае, гэта гледачы, якія глядзяць, яны з табой узаемадзейнічаюць, каментуюць, там падабайкі ставяць. Вялікі дзякуй, хто данаціць, гэта вельмі натхняе, такі супер дзякуй. Вось. І гэта як узаемадзеянне з людзьмі, і цяжка спыніцца, калі ты бачыш, што шмат каму гэта цікава. А па-другое, сам YouTube, ён, таксама гэтыя алгарытмы так зроблены, што калі ты доўгі час нешта не выкладаеш, то твае відэа перастаюць прасоўвацца, паказвацца, і тады, а як? Столькі гадоў давай з нечым. Нешта выкладаеш, але, вялікая колькасць сілы, намаганняў, не пабаюся громкіх словаў, душу уклаўшы ў гэты влог, і потым спыніцца, і ўсё, гэта не будзе не паказвацца нікому, таксама, так жа ж не хочацца. Для мяне гэтая частка творчасці, і гэта ўзаемадзеянне з людзьмі, гэта, таксама вельмі важна, гэта неяк, як не ведаю, не канферэнцыя, але, вось нешта такое, менавіта кантакт з тымі людзьмі, якіх цікавіць тое ж самае, што і цябе. Я відавочна ўжо дома, але хачу
запісаць тое, што вось не на камеру казаў Федзю, калі мы мяса смажылі. Дзякуючы майму влогу я пазнаёміўся, паразумеўся з цікавымі, з класнымі людзьмі, чыёй творчасцю я шчыра захапляюся і знаёмствам з якімі я ганаруся. Падпісвайцеся на канал, тут было і будзе шмат цікавага. У гэтай серыі я спецыяльна ніяк не ацэньваў фестываль наш Грунвальд. Рыцары і канцэрт былі гэтымі метафорамі да памяці ды творчасці. А калі вам цікава нешта тыпу 5 плюсаў, 5 мінусаў нашага Грунвальда, то пішыце ў каментарый. І, канешне, пішыце пра здымкі, чаму здымаеце, чаму не здымаеце, што больш падабаецца, фота ці відэа, ну і всякае такое. Ай, давай у гэту камеру. Дзякуй за прагляд і да пабачэння. Так, перцы буяюць. Адзін чырвоны я ўжо з'еў, таўсты. Вось 2 жоўтых паспявае, можна ўжо браць есці. Ну і там троху кветак яшчэ ёсць.